Ці трэба рабіць Europe great again? Што з ёй зараз адбываецца? Зноў жа, што мы разумеем зноў вялікай? Еўропа дамінавала ў свеце праз каланізацыю. Да першай сусветнай вайны Еўропа панавала, то бок кантралявала ўвесь свет. Гэта было вельмі давно. Ну так, але мы глядзім на гістарычныя прэцэдэнты. Еўропа, прынамсі ў нашым рэгіёне, яшчэ ў свеце ўспрымаецца як такая Максі ці гіпершвайцарыя, так? Вельмі заможная, вельмі размераная, спакойная прастора, дзе улічваюцца розныя інтарэсы і дзе прыемна жыць. Прастора бяспекі і міру. Пакуль што. Пакуль што. Тая Еўропа, калі мы кажам Еўропа, еўрапейскі звяз, гэта не заўсёды справядліва, але тым не менш. Еўрапейскі звяз там у свой час атрымаў Нобелевскую прэмію міру за захаванне міру на кантыненце. Зараз відавочна, што Еўропа, калі мы кажам пра пэўны рост уплыву Еўропы ў свеце, Еўропе нічога не застаецца. Нічога не застаецца, як працягваць быць адвакатам вось такіх традыцыйных атлантычных, трансатлантычных каштоўнасцяў.